і толькі падкрэсліў, што гэта адзіны прадстаўнік зараз автор. Усе псальмы, гэта цэлы пласт культуры жэнеўскай рэфармацыі, про якую можна гаварыць, про якую напісаны кнігі, энцыклапедыі, і проста мы в якасці маленькай іскры у панараме сённяшняга канцэрта. Сам цэнтр жэнеўскі звязаны з вялікім багасловам Жаном Кальвінам, і яго дзейнасць ашаломляе сваёй прадуктыўнасцю і сваёй уплывовасцю у сэнсе далейшага развіцця еўрапейскай цывілізацыі, нават не толькі царквы. Калі я аднойчы нарэшце убачыў каментарый да Бібліі, не толькі Біблію, але каментарый да Бібліі Жана Кальвіна, а іх усе сидяць, каб ніхто не ўпаў. Каля 50 томоў каментарыяў да Бібліі. Вы можете себе уявіць прапрацоўку, грунтоўную прапрацоўку гэтым геніем, гэтым вялікім чалавекам, гэтай адной біблейскай кнігі. Зразумела, што 66 там ці па-таму. Но сам факт, аб'ём інтэлектуальнай і духоўнай працы. А зараз толькі адна іскра з гэтай вялікай планеты каналізацыі Жэнева. Слава
уплыў, які аказала 16 стагоддзе, які аказала рэфармацыя на еўрапейскае грамадства, цяжка пераацаніць. І не будзем нават зараз разгортваць світак дасягненняў, скажем так, гістарычны світак дасягненняў. Сапраўды яго уплыў гэтага часу, гэтай эпохі, яе уплыў, адпаведна, просто грандыёзны. І асабліва ён заўважны, конечно, у тых эпіцэнтрах інфармацыі, якія былі, сфарміраваліся ў 16 стагоддзі або ў 15 як Чэхія. Мы у 17 стагоддзі, калі як бы паўсюль ужо запанавала мастацтва барока, контррэфармацыя, бачым цвёрдае стаянне ў тых прынцыпах, якія былі напрацаваны ў 16 стагоддзі, адкрыты і аргументаваны многіх нямецкіх землях. І ось, па сутнасці, уся нямецкая культура наступнага часу, што пасля 16 стагоддзя, яна так ці іначай прасякнута ось тым уплывам, вялікім добратворным уплывам Мартина Лютера і іншых сотняў, тысячаў яго аднадумцаў. 17 стагоддзе, ці мяжа 16-17, гэта дзейнасць такіх выдатных творцаў рэлігійнай паэзіі, як Філіп Ніколай, Йоган Франк, Паул Герхард. Музыку да іх вершаў піша Йоган Гругер, нібыта аўтар «Ціхай ночы» 19 стагоддзя. І гэтыя аўтары усе у адзін голас распрацоўваюць прынцыпы, закладзеныя яшчэ ў 16 стагоддзі Мартином Лютером, который таксама нешта падгледзеў у Гуса. Дарэчы, я забыў сказаць вельмі цікавы факт. Самы першы гімн Яна Гуса. Дзе б вы думалі, ён быў запісаны? То, што не надрукаваны на 100%, тады яшчэ ён быў не прыдумаў станка. Ён быў запісаны на фрэсцы, як фрэска Бетлеемскай капліцы ў Празе, дзе быў цэнтр чэшскай рэфармацыі, дзе прапаведаваў Ян Гус. А ў 17 стагоддзі у нямецкім ужо не патрэбна было пісаць гэты тэкст на фрэсках сабора, тому што фрэскі асабліва тады ўжо не малявалі, а хутчэй друкавалі. Вось працягваюць друкаваць і вось гэтыя псалмы, гэтыя зборнікі. Дарэчы, сам Мартин Лютер заўважыў у публікацыях менавіта зборнікаў, пратэстанцкіх харальных зборнікаў. А потым, паводле гэтых зборнікаў, у рамках барока, у рамках пышнага стылю гэтага, тых форм, якія напрацавала потым мастацтва, новых жанраў, больш монументальных, грандыёзных, такіх, як, скажем, араторыя, кантата. Гэта сапраўдны монументальны фрэскі. Вось гэтыя малыя формы, як пратэстанцкіх харал, іх як імплантируюць, устаўляюць, інкрустируюць імі тыя монументальныя палотны, якімі ўжо аперируюць кампазітары эпохі барока. Хай сабе ў каталіцкай, хай сабе ў евангелічнай традыцыі. І вось зараз адбудзецца унікальная падзея для беларускай філармоніі, не пабоюся гэтага слова, таму што ўпершыню у Мінску, упершыню ў Беларусі прагучыць адна з унікальных кантатаў Гайнриха Шульца, вялікага кампазітара 17 стагоддзя, які нарадзіўся роўна за 100 гадоў да вялікага Баха, і якога потым удзячныя нашчадкі за яго каласальную спадчыну, дасягненне ўнёсак у нямецкую культуру сталі называць Бахам 17 стагоддзя. Я думаю, удостоиться такога титулу мог бы мать любой композитор любого часу. Гайнрих Шульц был родом з Німеччыны, але, як і многія еўрапейцы, прыглядаў сабе добрае месца для адукацыі і патрапіў у дзесятку. Конечно, Венеция была эпицентром культуры в принципе. И ён едзе ў Венецию, где была уникальная, неповторная, наибольш развитая, знакомитая ренессансная полифоничная школа. Одним из его головных гениев был, конечно, Джованни Габриэли.
ён першы у гісторыі музыкі пачаў выпісваць канкрэтныя інструменты, які павінны граць канкрэтную партыю. Бо до таго, ва ўсіх нашых сшытках, там, полацкіх, віленскіх, якіх заўгодна, ну так, накидали два радкі, так, на колене, что называется, что мы спеваем мелодию, яким бас играем, там, ну, цифровочку дали. Вот. А для Габриэля это было уже неверно, это было принципово. Эту партию играем корнет, а эту партию играем тромбон, а эту только что народженный фагот. И он выписывает конкретные парты, он чует, он разбирается, он гениальный живописец, и он говорит, великий мольберт, и на нем замешанная фарба, замешанная темпа. И вот сейчас уникальная абсолютно подея отбудется презентация амаль 400-годовой долгины кантаты Гайнриха Шульца в фильме «Абсалом». «Вер мне Абсалом». Говорка про третьего сына короля Давида. Говорка, что Давид спевая, как бы от ряда Давид спевая бас. А мы зараз запросим на сцену лауреата международного конкурсу солиста Великого театра Беларуси Дмитрия Копилова и 4 тромбонисты, уже вядомые нам, плюс Андрей Белокуров, які виконують цю кантату. Так ось у особі баса співає сам Давид. І він каже, текст мимо красивости, по сущности, не вельми и протягивал. Как вы разобрались в ним, довольно символично полторая рефрен. «Верни Авесолом», ну, я по другой на память, «Верни Авесолом» в фильме «Абсалом». Я готов померці, как кто мне дал магчимость померці за цябе. И вот этот герой переживали вот у тым афекте гэтага стану духовнага. Не разборкаем гэтага сюжета, вы приходите до дома, открываете конкретный сюжет у Старом Заповети и читаете. Ну, кто хочет, конечно. А зараз просто у замілаванні слухаем німецкага аўтара, які уключыў венецианскую, высокую венецианскую полифонию с элементами старожитного, еще григорианского спеву и уже набытого только что немецкой культурой протестантского храма. Абсолютно уникальный опыт.